Лаўцевіч Анастасія. Я прачытаю верш Уладзіміра Дубоўкі «Родная мова, цудоўная мова». Родная мова, цудоўная мова, ты нашых думак уток і аснова. Матчын дарунак ад самай калыскі, ты самацветаў яскравая нізка. Кожны з іх барвы дзівосныя мае, вечным агнём зіхаціць не згарае. Ты мне заўсёды была дапамогай, дзе б і якой не хадзіў я дарогай. Чую ў табе перазвоны крыніцы, чую ў табе і раскат навальніцы, чую павевы зялёнага бору, водгуле працы ў родным прасторы. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны, кожнае слово вякамі ствараны, і на вякі яно жыць застаецца, вечнае так, як народнае сэрца.